Just give me a sec. Що треба зробити? Зараз, секунду. Okay, I'm Що going to треба start. зробити, щоб працювало, Mark Plan тому що Teach. виключено. These ideas were Дякую. developed by 110 teachers. Ці ідеї були випрацьовані 110... Так. Зараз все мусить спрацювати. Раз. Big one. Пожалуйста, она не работает. Дайте сюда. Лампочка не горит. Лампочка не горит, потому что выключено, выключенные дали, никто ничего не сказал. Так, у кого наушники? Катя, можно микрофон? Can I get a mic just for a quick sec? Somebody issued the headsets without turning them on. Посмотрите, пожалуйста, у кого не горит ничего на устройстве, 3 секунды подержите боковую кнопку, оно включится. Кто-то выгнал, не выключено, первая партия была. Just a sec. Right, so you will need a longer piece so you can concentrate on the presentation instead of messing around with this mic. Okay, right, so this goes onto your ear, same routine. Yep. This goes into your pocket, okay, so that doesn't bother you. And I still need to have that uplink, for which we will need another 30 seconds. Have you, you've sent me the invite, right? Yeah, that's it there, yeah. Let me just try and Invite figure out again. Google. Yes, invite. No, I think I got it. Let me just check my email real quick. So we go to updates. It might take a while to... I don't know why it's... I I clearly... did it on my personal, not business one this time. So. Right, I saw myself clearly there, and I picked my account. But for some reason, it just didn't get sent. I don't know why. Let me try again. Myv.purd gmail.com. Yes, that's me. Or should I pick this? Yeah, this is gonna get me an email invite. Yeah, we might as well try that. Okay, I'll just share the screen now, disappear, and you can proceed with the presentation. Right. Okay, so just hide this, minimize that, just don't close it. Okay. So, am I okay to start with Так, translation? ну що, добре, можна Okay, so починати. Mark Plan Teach for me is a 5-year journey. 5 год подорожжя это заняло. У моей школе 110 наставников, як я вже згадував, і вони хотіли забезпечити некую стабільність. Але у їх не було можливостей максимально там і я, і наместник директора вельмі шмат ідей собрали. Мы выклали это в мой твиттер, в мои социальные сетки, атрымали обратную сувязь. Концепция заключалась у тым, каб скараціць, зменшыць працоўную нагрузку і палепшыць результаты, вынікі. Так, гэтыя 30 ідей. Вось яны. У вас у раздатках. І тут, калі ласка, паглядзіце. Mark Plan Teach. Адзнакі. 30-40 хвилин, колькі мне мне Кацярына скажа. 40 хвилин, добре. Зараз я паспрабую 1, 2, 3 ідэі з кожнай часткі кнігі прайсці. Тое, што найбольш эфектыўна. Вось гэта канцэпцыя. Таксама я усе гэтыя слайды вам дашлю. Здаецца, у мяне іх 34 ці што. Калісьці гэта ўсё перакладзе на беларускую ці рускую мову. Мой веб-сайт, усе типы паводзінаў настаўнікаў там прыведзеныя. Большасць настаўнікаў хвіліну 10 чытаюць мае блогі, мае допісы. Таму я вырашыў вельмі маленькія рабіць посты, допісы, каб 1000, 2000, 3000 словаў ніхто не быў вымушаны чытаць. І вось такія коміксы, яны будуць распаўсюджаны праз Кацярыну. Ці вы маглі ўжо атрымаць спасылку да гэтага?
даследаванне, праца і каб усе былі шчаслівыя. Зональная маркіроўка. Адна з школ, Yellow Box называецца, у сярэдзіне краіны. Гэта не калі кожны настаўнік ручкай пазначае, ставіць адзнакі. Там акцэнт і іншы. Там вучняў арыентуюць на максімальную актыўную падрыхтоўку. У некаторых школах кожнаму вучню прымушаюць ставіць як мінімум одну адзнаку на тыдзень. Одна хвіліна нават на 1000 вучняў, калі у вас 20 урокаў у нядзелю, калі гэта пачатковая школа, 30 дзяцей, але ўсе прадметы. То ж і атрымліваецца матэматыка, ангельская мова, руская ці беларуская мова і гэтак далей. Зараз паспрабуем, як гэта будзе працаваць з перакладам. Тут у нас прынцып першапачатковая адзнака. Тут толькі одна зона адзначаецца, адзнака ставіцца. Вось гэтае пустое месца, это паляпшэнне, дзе трэба паляпшэнне. Велічыня гэтага чатырохкутніка, гэта колькі патрабуецца ад вучня. Маецца на ўвазе, што настаўнік ведае, на што здольны вучань і патрабуе такую аддачу. Тут таксама ёсць тое, што не прыводзіць да паляпшэння вынікаў, адзнака не выстаўляецца, ад вучня нічога не патрабуецца і ўсё. Таму не стаўце адзнаку, 5-6 нават радкоў я мог спісаць, 5-6 радкоў, а не адзнаку. Пытанне задаць, ці пацверджанне якоїсь, пытанне, чаму ты вырашыў ці вырашыла гэтую праблему вось так, ці напісала тое, што ты напісала. Матэматычны прыклад, адно ці два з гэтых прыкладаў можа быць няправільным. Я малюю вялікі чатырохкутнік, і там вучань знаходзіць памылку і аднойчы яе спраўляе. Ідэя зрабіць правільна адразу, і потым можна прымяняць астатнія ідэі. Так, гэты экран я пакіну тут, гэта працэс. Гэта код адзнак. Я думаю, што любы настаўнік ставіць галку, крыжык, SP, гэта арфаграфічная ошибка, памылка на ангельскай мове, spelling. У беларускай мове ці беларускай традыцыі можа быць нешта іншае. Граматыка, калі вы граматыку выкладаеце, то там будзе інакш. Але самае галоўнае, каб настаўнікі і вучні выкарыстоўвалі адну зразумелую для абодвух бакоў сістэму такіх адзнак. Адзнак і пазнак. Давайте паглядзім на жоўтую скрыню, жоўты чатырохкутнік тут. Паглядзіце, велічыня пустой прасторы – гэта аб'ём вашых патрабаванняў ад вучняў. Вы не ведаеце, што там за вучань, вы не ведаеце, што настаўнік ад іх запытваецца. У экзаменатараў, тых, што экзамены прымаюць, заўсёды ёсць такая праблема. Вам трэба мець 34 задачы. Паглядзіце, зараз нумар старонкі скажу. Да, все перакладзена нават вельмі добра. Брайс, старонка 4. 13 год, 8 клас. І Фрэдрык, 7 гадоў, другі клас. Выберыце одну задачу, одно заданне. Гэта будзе складана, таму што яны на ангельскай мове, і некаторым з вас будзе складана разумець. Але што я хацеў бы па сутнасці, каб вы зрабілі? Одну хвілінку.
хутенька пробяжыцеся, і потым я другую хвілінку вам патлумачу, што трэба зрабіць. І паглядзім, як у нас атрымліваецца. Just choose one assignment. Одну задачу выберите. I have nothing, not the invites, not the email, nothing, complete blank. Let me try get Hangouts up. Or in fact, I might as well sit next to the guys who are doing the broadcasting and piggyback on their image, because they'll show the screen, right? I'm going to show the screen now first. Perfect, right. And then once I've finished my screen, Okay. essentially go from this. Так, ну что, пополнение. Здесь я не буду никому мешать с трансляцией. Добре, тоді я сюди саджуся і палю екран. Опа. So that's 1 minute gone. Так, одна хвилина у нас пройшла. Цяпер, да, я ведаю, што вы не разумееце, не ўсе разумееце ангельскую мову, і таму вам будзе складана, але вось хвілінку вы пасядзелі. Highlight one paragraph. Один абзац, один параграф пазначце. Then you would mark the piece of work. Глядзіце, зараз пастаўце адзнаку, Ask the student to read і rough. I think it will be best ваш to write вучань straight on зробіць the работу над памылкамі. Давайте я, напэўна, выведу гэта на вялікі экран. So fingers crossed this will work. Так, спадзяюся, што ўсё у нас атрымаецца. Перакрыжуем. So this should be on the Перакрыжуем camera пальцы. behind me. Гэта павінна з'явіцца на камеры за маёй спіной. З'явілася? So Да. Што з'явілася? this is an assignment by Вось гэта тое заданне, што выконваў Брайс. and it's called Christian Attitudes to Wealth. Называецца хрысціянскае стаўленне да багацця і да беднасці. Capable of a grade A. Таму тут, да, А, адзнака А, это пяцёрка, десятка по нашай сістэме. Што я раблю? У дадзеным выпадку я пазначаю другі параграф, каб вам было бачна на скрыні, на экране. Што тут у нас? З багаццем, ці быць багатым нармальна, гэта, але самае важнае, як людзі выкарыстоўваюць сваё багацце, свае грошы. Граматычна гэта правільна. Тут одна памылка орфографічная, там трэба possessive case. Там трэба было there і there, там памылка вельмі распаўсюджаная. Паколькі ён досыць добры вучань, ён напісаў такую глыбокую думку. Брайс, чаму багацце нармальна, але не заўжды нармальна, як людзі скарыстоўваюць свае грошы. І гэта паўсядзённая адзнака, паўсядзённае заданне ў класе, гэта не экзамен. Так, ідзем да долу старонкі, да нізу старонкі. Так, малюем тут пусты чатырохкутнік, пішам две цифры, 1, 2, Брайс. Ось як гэта напісаць? Ці калі гэтае дзіця вельмі уражлівае, можна сказаць, калі ласка, ціхенька мне скажы, я магу падысці да яго асабіста. А калі гэту адзнаку я раблю пасля таго, як дзіцё сышло дадому ўжо, можна будзе назаўтра распачаць. Паглядзіце гэтыя жоўтыя чатырохкутнікі, гэта мае парады, ці мае парады, як зрабіць вашу працу лепей. І тут могуць быць непаразуменні, 23 вялікіх непаразуменні. У нас было три слова. Першае слово manageable, там пятая літара з канца
manageability, калі вы не можете справиться с 30 вучнями, гэта дрэнна. Таксама значэнне, гэта павінна быць значна. І трэцяе, гэта матывацыйна. Значнасць павінна прысутнічаць, кантралюемасць для мяне і матывацыйнасць для вучняў для мяне. Калі я размаўляю з Брайсом, я магу яго не бачыць увесь час падчас навучальнага года. Я магу пазначыць адну-дзве кропкі, адзін-два пункты, па якіх ён можа ўдасканаліць сваю работу. Зараз покажу добрый и дрэнны приклад. Можно глядзець на любую форму адзнакі. Калі гэта стратэгія не кантралюемая і калі нельга кіраваць эфектыўна, гэта дрэнная стратэгія. Трэба, каб і вучні, і бацькі зразумелі вашы метады. Таму памятайце ўспрыманне. Чаму вы толькі адзін параграф пазначылі? Маё дзіця увесь тыдзень выдзеліў, прысвяціў на тое, каб выканаць гэтае заданне. Ну, я ж ведаю, я 25 год вучу, 25 год выкладаю, 25 год займаюся тым, чым я займаюся. А бацькі ўжо 30 год у школу не ходзяць. Таму трэба сказаць бацькам, данесці да іх асноўную думку, а мы добра працуем у тым, патлумачыць проста, што мы робім. Гэта добры прыклад. Гэта будзе дрэнны прыклад. Настаўнік для вучня выкарыстаў гэты жоўты бокс і ўсё роўна з усімі каментарамі, усімі пазнакамі, якія пакінуў настаўнік. Гэта когнітыўная перагрузка, як псіхолагі так лічацца. Гэта школа в Уэльсе. Уэльс, бойка пры Гастингсе, бітва пры Гастингсе, 1066 год. Это калі нарманы пайшлі на тэрыторыю тагачаснай Англіі. Тут настаўнік таксама пазначыў yellow box, гэты жоўты чатырохкутнік, і ўсё ж таксама граматыку пазначыў. Гэта гельская мова, smart, smarter, разумны кароль, які распачаў гэту вайну. І вучню трэба зрабіць больш, чым настаўнік пазначыў. Гэта як коучинг. Настаўнік не губляе, не затрачвае столькі ж часу, сколькі вучань. Гэта досыць папулярная стратэгія для такіх фарматыўных адзнак. Нам трэба увесь час записваць вельмі вялікую колькасць розных рэчаў, аспектаў. І калі гэтых рэчаў дужа шмат, дзіця наўпрост не можа справіцца з такой нагрузкай. Когнітыўная перагрузка атрымліваецца. Візуалайзер. Ці хто бачыў ці не, выкарыстоўваеце нешта? Вось як гэта. 30 евро каштуе вось гэтая камера. USB-порт да камп'ютара падключае. І калі ў мяне Wi-Fi, я магу хадзіць по классе и выкладывать нас на экран. Можете показать тое, як вучні робяць свої задання, виконують свої задання. І можете ім показувати у динаміці, які прогреси вони роблять з тягом часу. Самые эффективные наставники, самая эффективная наставницкая модель, треба иметь свою мантру. Мантра, то, что я роблю для своих детей. Например, яны пишут сочинение, эссе. Давайте напишем первый абзац, первый параграф разом, а потом вы будете сами это выконывать, я буду подходить, глядеть, как вы выконываете, как вы справляетесь, и подсказывать, коли что треба. Это такая добрая звычка. Что мы робим в классе? Ось такая таблица, 5-6. 5 рэчаў трэба рабіць. Некаторыя пытанні, ці можа увогуле не быць пытанняў,
паўтарыць інструкцыі можа спатрэбіцца. Калі у нас час, мы прыкладаем іншыя стратэгіі. Можна прыняць, я не магу гэта зрабіць і паспрабаваць яшчэ. Мадэль працаваць у цішыні і также когнітыўная падтрымка. Калі я на вас гляджу, я могу просто рухаць губами, і калі вы вучаць, вы будете паўтараць за мной і справіцеся з вымаўленнем нейкага складанага гука. Вось такія стратэгіі вельмі добрыя. Калі ёсць Wi-Fi, можна не прывязвацца да адной кропкі, можна хадзіць па класе. Гэта такая падказка. І вось яшчэ 5-minute working plan, той 5-хвілінны план ацэнкі ці выстаўлення адзнак. 35 версій такіх у мяне ёсць. У вас павінны быць скріншоты у Teacher's Pack у пакеце для настаўнікаў. Гэты план, на жаль, не справіцца з задачай за вас паставіць адзнакі, аднак вы адзнакі будете ставіць значна больш эфектыўна. Я не ведаў, што такое summative assessment і formative assessment. Мне патрэбна было годы, некалькі год прапрацаваць па гэтых схемах, каб зразумець дасканала, што гэта такое. І трэба бачыць, што трэба ацэньваць, што трэба, што не трэба. І калі трэба даць гэтую настаўляльную параду, formative feedback, зваротную сувязь. Гэта як жывы дакумент. Калі вучань робіць адны і тыя ж памылкі, трэба змяніць ці схему працы, ці тэхніку. Вельмі шмат прыкладаў на сайце. Вы нават можете праз Google Translate прагнаць, і гэтыя парады можна перакласці на рускую ці на беларускую. Я думаю, што я, як настаўнік, няправільна працую, я махлюю, але мне мой супервайзер сказаў, я наадварот аптымізую. Ёсць аптымістычны, песімістычны падыход. Шклянка напалову поўная ці напалову пустая. Я зрабіў шклянку напалову поўнай, я аптымізаваў час. Калі дзеці выходзяць з класа, папрасіце іх адкрыць падручнік на той старонцы, на якой яны спыніліся. І я не буду губляць на гэты час. Вучнік гэта зробіць за мяне. 9 нумар. Перайсці да кніг. Перайсці да кніг, калі дзеці не носяць дадому гэтыя кнігі, ці не носяць гэта вам на галоўны настаўніцкі стол. 10 секунд. Гэта сэканоміць вам кожны урок на 10 секунд памножце, і гэта будзе эканомія часу. Тут можа быць складаная англійская тэрміналогія, яна можа не до конца акуратна, дакладна перакладацца, але у любым выпадку мы нашим вучням, як настаўнікі, нашим вучням даем вельмі добрыя інструменты для удасканалення працы. Трэба ставіць адзнакі, ацэнкі, калі гэта 11 год ці 18 год дзеці, гэта розныя катэгорыі. Так, давайте навогуле адмовімся ад слова ацэнка. Выставленне адзнакі, гэта адзнака хутчэй не ацэнена. І калі ці можна даваць зваротную сувязь, а не адзнаку. І вось гэта ўжо можа палепшыць нашы вынікі. Конечно, я буду даваць зваротную сувязь, я буду казаць, што вы правільна, што вы няправільна зрабілі. Усё будзе залежаць ад умоваў вашай школы, што у вас за асяроддзе, ад вашага асяроддзя, ад вашага кантэксту. І я фізічна ўжо не пішу каментарыі у працоўных кнігах маіх вучняў. Я магу рабіць канкрэтныя пазнакі. Я магу пазначаць, што мне трэба сказаць. Я гэта на увесь экран не выкладаю, таму што не выводжу.
тому што некаторым вучням можа быць сорамна за свае поспехі ў класе. І таму я раблю вось такую зваротную связь кропкавую. Гэтаму сказаў, гэта сказаў. Не трэба фізічна для кожнага вучня гэта рабіць. Можна рабіць такую форму адзнакі для ўсяго класа. Вось гэта тэхналогіі вядзення блогаў, напісання кніг, гэта распазнанне маўлення. Google Docs я выкарыстоўваю, Google Documents, дакументы Google. Яны не надта дасканалыя, яны крыху кульгавыя, але іх можна вельмі паспяхова выкарыстоўваць. Калі вы не хочаце плаціць за прыкладанне Drag and Dictate, распазнанне маўлення. Так, злева у нас у мяне інтэрнэт не вельмі добра працуе, але дайце паспрабую дадаць маштаб. Гэта Google Docs, пераходжу да інструменты, Tools, Voice Typing, это набор маўленнем. Я упэўнены, што расійская мова там дакладна павінна быць. Зараз я скажу компьютеру. I'm just demonstrating how easy it is to provide written feedback. Это демонстрація маўлення і надання обратной зворотной сувязі. Ось поглядзіце, што мне зараз экран выдасць. Уявіце сабе работу такім чынам. Я ўвесь час гэта раблю. У Тоттенгеме ёсць настаўнік, які паралізаваны па самыя плечы. Ён выкарыстоўвае коляску, інвалідны вазок, і там ёсць, ён працуе вельмі эфектыўна вот такім метадам. Ён нават рукі не вымушаны выкарыстоўваць. Я купіў гэты софт, гэту праграму, потым знайшоў бясплатную версію, і зараз ужо 10 год я яе выкарыстоўваю. Я пішу имейлы так, я пішу адзнакі, калі адзнака разгорнутая ў браузеры, у мяне ёсць софт, які называецца Screencastify. Cast – гэта трансляцыя. Што адбываецца? Гэта экран, тое, што адбываецца на экране, записываецца ў відэаролік. Калі я раз за разам з цягам часу раблю адно і тое ж, я магу запісаць гэта і паказаць іншаму класу. Калі я выкладаю той же самы урок, я магу не губляць час, я просто відэо запускаю, і яно працуе за мяне. Тое ж самае паўтарае, што я паўтараў год таму. Гэта вельмі карысны інструмент, калі у вас складаная сітуацыя ў класе, асабліва. Усё норм у вас, да? Так, ну вось гэтыя асноўныя парады з пункту гледжання выстаўлення адзнак. Зараз у нас 5-мінутны план будзе. План уроку. Keynotes, презентація Keynotes. Ёсць 3 типы планавання уроку. Ці вы працуеце ў школе, ці вы новы настаўнік, вам трэба вельмі шмат паўтараць. Адны і тыя ж схемы працы. І тады ваш супервайзер, той, хто наглядае за вашай працай, ён глядзіць, як вы спраўляецеся. І вось, адчыняеце дзверы ў клас, спытаеце у вучняў, што мы рабілі ў мінулы раз. Калі ласка, адкройце свае сшыткі ці аркушы паперы палажыце, пакладзіце перад сабой і возьміце ваши ручкі. Слева і справа гэта экстрэмальнае. Я не магу 25 урокаў на тыдзень вось так вось распісваць. Адзін урок
5 гадзін трэба распісваць. Гэта несправядліва ні ў адносінах мяне, ні для дзяцей. Я буду увесь час пад стрэсам, я буду злавацца на сваіх дзяцей, таму што мне такую нагрузку падкідваюць, але гэта несправядліва ў іх дачыненні. Часта нам трэба выкладаць такія урокі мары ці урокі car crash, ДТП, ДТЗ. Тут у нас 5-мінутны план працы, які ў мне ў кіно з прэзентацыі выкладзены. Не трэба прасіць настаўнікаў запісваць, пазначаць гэта ў пісьмовай форме, але некаторыя настаўнікі гэта любяць самі рабіць. Мабыць, ваша школа вас застаўляе. У некаторых школах Англіі вымушаюць настаўнікаў па гэтай схеме працаваць. Давайте поглядим, чаму фотосинтез – это важная з'ява. Фотосинтез, як это правильно вымявіць, калі расліна атрымлівае энергію ад вады і ад сонца. І чаму гэта важна з пункту гледжання выкладання навукі. Можа, я буду апрануты подсолнечником, я буду выглядаць вельмі дзіўна, да, не весь час гэта буду рабіць, але гэта storytelling, калі вы расказваеце, калі гэта наратыў, гэта падмацоўвае вынікі адукацыі. Дзеці добра запамінаюць такія варианты навучання. Фотосинтез я могу записать, попросить дзяцей повторить за мной, але у некаторых выпадках вельмі небяспечная ситуація можа здарыцца, калі настаўнікі думаюць, што вучні зрабілі нешта ці нешта засвоілі. Трэба правяраць, трэба глядзець, вось той дзіця ці вось гэты два дзіцяці не засвоілі. Трэба з імі больш шчыльна пазаймацца. Больш настаўнікі з большым досведам глядзяць ужо серыю урокаў. Біямаса, палёт на Марс. Памятаеце пра фотосинтез на мінулым занятку мы з вами пра гэта гутарылі. Раскажыце, што гэта? Гэта трэба віктарыны такія, квізы праводзіць. Як гэта пішацца, як гэта... Падыміце руку, ці гэта сцвярджэнне правільнае, ці не. Ці не падымайце, калі яно неправільнае. Гэта развіццё памяці. Калі я напрыканцы вам даю тэст, гэта ўжо не шок. Пра фотосинтез я вам увесь час казаў, калі была падыходзячая тэма. Гэта ўжо 4 тэмы когнітыўнай навукі, працэс атрымання ведаў. Шотландскія аўтары у тым ліку. Вось так гэта выглядае як псіхалагічным. Паўтарэнне гэта для нас настаўнікаў, а для псіхолагаў гэта вывуджванне ведаў з памяці, гэта ўспаміны, індукцыя ўспамінаў. На мінулым тыдні была тэма фотосинтез, потым біямаса, потым цыкл раслін на Марсе, што ім перашкаджае расці, XYZ, як гэта слово пішацца, як тое слово складана пішацца і гэтак далей. Вось такім чынам можна замацоўваць веды больш дасканала, больш паспяхова. Ёсць цэлая купа такіх варыянтаў шаблонаў, такіх зборак, інспекцый, вельмі шмат варыянтаў. Таксама выступы перад аўдыторыяй, публічныя выступы, але многія настаўнікі проста баяцца, не пужаюцца сцэны, не хочуць гэта рабіць, ім дастаткова класа. Так, навучанне, самая лепшая частка. Вось гэта даследаванне Барака Розеншайна.
Это частка его даследования. 2012 год публикации, жаль, ён памёр у 2003-2002 годзе. Гэта 40 год акадэмічных даследаванняў, навуковых даследаванняў у выкладанні. Гэта не кантрольны ліст. Гэтыя 17 прынцыпаў не трэба у кожны урок пытацца спрабаваць сувязь. Першыя 1, 2, 3. Давайте разглядим. Первое. Доброй раницы. Дети, фотосинтез. Памятаете, что это такое? А сегодня будем казать про биомассу. Номер 3. Хвилина, 2 хвилины, каб не выкликать когнитивную перегрузку. И затем мы промовим то, что мы прогутрали на уроке. Есть конкретный параграф, який показывает, что было сделано на уроке. Тут я вам раю, глядите у свой конкретный предмет, то, что вы вкладаете, и ориентуйтесь на так, MINT не вельмі складана. На ўзрост дзяцей трэба арыентавацца. MINT это мята. MINT это матэрыялы на месцах або па-за месцамі, ўзровень шуму і час. MINT. Каб вучні зразумелі, што мы хацім засвоіць, а не тое, што мы робім, каб гэта зрабіць. 1, 2, 3 аркуши паперы, оловок, ручка, и дети будут ходить па-за межамі свайго месца, яны будуць пазначаць штосьці, ціхі ўзровень гутаркі, каб не ствараць хаос гукавы. 30 хвілін, я вам 7 хвілін, калі ёсць нейкае пытанне, Кацярына падымае руку, я зламала свой оловак, калі гэта будзе адбывацца, акцэнт будзе марнавацца, акцэнт будзе збівацца. Розенштайн, 17-я парада. Я праглядваю незалежныя практыкі. Да, Кацярына, вось, оловак нормальны. Да, я бачыў футбольны матч, вельмі гульня была цікавая, вельмі цікавы вынік, але давайте зараз сканцэнтруемся на практыцы. Так, гэта даследаванне я раскошу, вельмі добрае. Як задаваць пытанні? Энрика Фермі працаваў у сферы статыстыкі, акрамя фізікі. Ён выдаваў абмежаваную інфармацыю і атрымліваў адказы. Пытанне Фермі дакладнае, гэта калі пытанне вельмі абстрактнае. Вось пытанне. Колькі шарыкаў можа памесціцца ў гэтым пакоі? Што ваш партнёр сказаў? Як вы думаеце? Колькі сюды паветраных шарыкаў влезе? Тут не отказ самое важное, тут процесс самое важное. Я не сказал, что это за шарики. Это может быть поветренный шар, на якім люди лятаюць, ці гэта наадварот, шарики, які заполнены водой. Чаму вы зараз про шарики думаете? Не забудьтеся про оловок. Я Кацярыне нагадываю, каб яна цэлы оловок з сабой принесла. На экране у мяне шмат пытанняў, вельмі цікавых, што трэба рабіць настаўнікам. Трэба думаць пра пытанні, якія тычацца праграмы навучання. Напрыклад, мы вывучаем творчасць Шекспіра, ці тэма геаграфія насельніцтва беларусаў. Колькі ў Мінску 11-гадовых дзяцей?
Калі у нас урок геаграфіі, мы можам падлічыць, Фермі працаваў над статыстыкай, да, ён статыстык, але не трэба даваць дакладны адказ, яго не будзе. Што будзе, калі я гэтую бутэльку паштурхаю і камусьці дам яшчэ, каб я адчынілі? Што будзе, калі гэта зробіцца? Ці калі у мяне кубак з фарфору, калі ён упадзе на падлогу, што зробіцца? Ну, вядома ж, разляціцца на кавалачкі дробныя. Вось гэта таксама такая інфарматыўная адзнака. Пра шарыкі я вас ужо запытваў, колькі у гэтым пакоі змесціцца вялікіх шароў, на якіх людзі лятаюць. Паветраны шар. Ну, адзін, не тысяча. Калі гэта водныя шарыкі, калі напоўнены вадой, то 1000 влезе. Таму я задаў пытанне, але неправільна, вельмі абстрактна задаў. Колькі бабоў будзе ў адным кантэйнеры? Неправільны адвет, які тут? Бачыце, я вам не дапамог. Гэтае выяўленне бабоў не паказвае, што гэта. Трэба кантэйнер паказаць. Што гэта за кантэйнер, што гэта за ёмістасць. Калі гэта вялікая нейкая, там ужо і 5000, і 75 неправільны адказ будзе. А калі гэта маленькая каструлька, якую вы засоўваеце у вашу духоўку, вам будзе і 75, мабыць, правільны адказ. Мы яшчэ да гэтага дойдзем. Так, мы робім паузу, чакаем, атакуем і адскокваем. Займаем позу, чакаем, атакуем, адскокваем. На адказ на пытанне можа заняць нейкі час. 3-4 секунды трэба даваць, каб лучше не падумаць. А вось кофе, кубак для кавы. Давайте скажем, што ён пусты. Колькі ММД сюды улезе? Я вам даю колькі секунд. Ніхто не размаўляе, ніхто адзін аднога. Кацярыны, калі ласка, ніхто нікога не перабівае. Каця, колькі ММД сюды улезе? А потым другого вучня запытвайце, ці згодны вы з гэтым. Дайце свой пункт гледжання. І вось гэтак далей. Не трэба думаць, не трэба быць упэўненым без праверкі, што дзеці вас зразумелі. Вось тут цэлая купа пытанняў, якія запланаваў для адной з схемаў сваёй працы. Ёсць вельмі шмат пытанняў, якія можна задаць нават не рыхтуючыся. Cold call – это холоднае тэлефанаванне, без падрыхтоўкі. Пазней, калі вы паглядзіце гэтае відэо, я хачу, каб вы паглядзелі на гэтую дзяўчыну. Яго зовут Дыя. Яе завут Дыя. Настаўніца Ганна задае два пытання запар. Што адбываецца? Пасля першага пытання Дыя расслабляецца. Але гэта расслабленне, яна прапускае наступнае пытанне, якое яна не ведала, што ёй. Таму трэба дзяцей трымаць у тонусе. Два пытання запар задаваць, каб яны не расслабляліся пасля свайго пытання першага. Тут у нас два настаўнікі. Адзін настаўнік чакае, каб людзі паднялі рукі, а ў другім выпадку настаўніца просіць, калі ласка, апусціце рукі і падыміце, калі ўсе дадумаюцца да адказу. Вось гэта відэо «Teach like a champion», выкладай як чэмпіён. Даг, гэта доктар Прынстона, настаўнік, вядомы настаўнік. У мяне ёсць спасылка ў CD-Pack, там ёсць субтытры, аўтаматычныя субтытры, можна паглядзець нават, калі ведаеце мову. Што я зараз буду рабіць? Не трэба ўставаць, халодны выклік, халоднае тэлефанаванне, я выклікаю вас, вы не гатовыя да гэтага і нельга крычаць.
нельга крычаць, таму што калі вы гэта пракрычыце, вы гэты адказ для ўсіх сапсуеце. Если хтосьці нават яго не ведае. Ніякай адмовы вы не можете адмовіцца. Вам трэба, напрыклад, папрактыкаваць правільныя адказы даваць перад экзаменам. Wait time, пачакаць трэба. Мне трэба, зразумела, мне трэба вам даць час, каб вы падумалі. Інакш я вас праграмую на няўдачу. І пытанне фермі. Это пытанне фермі колькі. Пытанне на прадмет статыстыкі. Зараз мы пра памяць пагаворым. Прачытайце для сябе. Так, нешта яно не зусім пераведзена на беларускую. Finished file the result of years. Oh, was it? Right, okay. I guess the question from me then is Тады гэта пытанне для мяне. how many, so the Fermi question I'm going to ask, Пытанне фермі па гэтаму сказу. do you see in this Колькі sentence? літар F ангельскіх вы бачыце ў гэтым вось F, вы бачыце ў гэтым сказе. Колькі? Thinking only, no calling out. Ніхто не крычыць, думайце. And I want you to give me a number. І мне трэба ад вас Okay, let's see. колькасць. Can I Колькасць have a літар number, F. sir? Нумар 4. 4. 4. 6. 6. 3. We've got different answers. There are Розныя адказы. 6. 6. There they are there. Раз, два, три, So, чотири, п'ять, what шесть. I then need to go back to is, could you just practice saying the correct answer? Так, а зараз усе паўтораць правільны адказ. 6. Could you practice saying the correct answer? 6. Okay, and, well, 6. Добра, да, 6, да? Трэба было по-беларуску адказаць, по-руску. I've modeled some question strategies, but I've also shown you how Я easy смадэляваў некалькі варыянтаў. Да, гэта ангельскі сказ, не перакладзены спецыяльна, таму што інакш літары F складана падлічыць правільна. Гэта памяць. На памяць таксама эфект празмернасці працуе. Калі я вас перагружаю інфармацыяй, гэта то, што я зараз раблю, гэта не трэба мне рабіць, але я раблю, то вы забываеце тое, што я сказаў раней. image on the left. Паглядзіце на выяву злева і выяву справа. This is about working memory. Гэта працоўная памяць. On the left it says, Злева bears напісана, enjoy eating honey. мядзведзям There's a picture of падабаецца honey мёд. and a picture of bear. Там выява, да, Also says it карцінка, too. выява. So 1, Мёд і мядзведь. 2, 3 sources of Настаўнік гэта information. паўтарае. Might work Напісана, memory can only cope with so much выявы і настаўнік What I should do паўтарыў. is 3 just show you the тыпа. pictures and say it out Што было loud. трэба сказаць? Просто Or паказаць I can do выявы. it in this way. Ці выявы плюс падкрэсліць сваім голасам. Што мядзведзям падабаецца? Ім падабаецца есці мёд. English. Can you say that sentence? Можаце паўтарыць гэта? Не, там напісана на скрыні, але я And then пакуль over time, не everyone пераскочыў. practices, and then I might let you taste the honey. That's a concrete example. Я магу вам паказаць канкрэтны прымер Maybe you want to кадавання. compare index if you Мабыць, мядзведзя хочаце прывесці ў клас, да, калі там зусім весялухі хочаце, але калі вам дазволіць, конечно. Probably the most important thing in a teacher's Самыя важныя рэчы ў рэпертуары – гэта магчымасць выключыць слайды. Now you're all watching me, not this information. So I can go around the room. Ось зараз у нас чорны экран, я хаджу па зале, у вас чорны экран. This number. А я вам зараз скажу лічбу. Лічбу Say out a number, and I want you to repeat it. запомніце і калі спытаюся, паўтарыце. So that here's the first 4 numbers. Вось першыя 4. 5, 4, 1, 2, 1. 1, 1. О, 4, 5, 1, 1. 4, 5, 1, 1. If that's right. 4, 5, 1, 1. Okay. 2, 5, 1, 1. 2, 5, 1, 1. Okay, let's make it a bit harder. 2, 2, Ускладняем. 5, 1, 1, 2, 5, 1, 1, 7, 3. 3. Okay, good. Добре. 2, 5, 1, 1, 2, 5, 1, 1, 7, 3, 1, 5, 1, 5, 0, 5. I don't know if you can remember them all. Нават не ведаю, ці вы прыгадалі, ці здолелі іх запомніць, ці I не. tell you my date of birth. Здолеліся прыгадаць. Гэта моя дата нараджэння. Я яе ведаю, яна ў маей доўгатэрміновай памяці. У вашай яго няма. Вы не ведаєте, калі я нарадзіўся. 1, 4, 2, we work out the circumference. Or if I give you
2511 25 лістапада. I'll give it to you in a difficult way. I would imagine you can't Калі remember. я вам гэтыя лічбы у іншым парадку назову, вы не зможаце іх паўтарыць. 191. 191 191 191 419 Так, 1, 9, 1, 1, 4. 3 ошибки. So you can see how easy Ось так вельмі проста перагрузіць працоўную памяць. 1914 1918 1939 9 4 4 4 3 4 4 5. Гэта даты пачатку і заканчэння Другой сусветнай вайны. Але гэта я падрабязна. Я ведаю, што вы ведаеце алфавіт. Хто ведае алфавіт ззаду наперад? Чаму? Вы ведаеце спераду назад, а чаму не наадварот? Таму што вы не практыкавалі гэта ў школе. Гэта не важна. Нам трэба ў нармальным парадку вывучыць, навошта нам зваротны парадак. Таму мы кажам пра памяць, пра працоўную памяць і чаму пра гэта трэба размаўляць з настаўнікам. Дзве версіі. Вам трэба зразумець, дзе розніца. Вось гэта першая версія. 7 times 7 something помноженное на нечто, equals питальный 28. знак, равно 28. Here is version 2. И вот другая версия. 7 times something 7 помноженное equals на нечто 28. равно 28. Version 1. Первая версия. 7 times something 7 equals 28. помноженное на нечто Version равно 2. 28. 7 times something equals 7 помноженное на 28. нечто равно 28. Где розница? Version 1. 7 Первая версия. times something equals 7 28. помноженное на нечто равно 28. 7 times 7 помноженное на something нечто equals равно 28. 28. Другая The версия. difference is subtle. Вельмі But тонкая it's розніца. the difference between a child and Гэта a можа быць розніца, якая перашкодзіць дзіцяці зразумець. Паглядзіце. 7 на нешта 28. Ці інакш я магу павярнуцца да класа і невербальна паказаць 7 помноженное на нешта равно 28. Я падкрэсліваю самыя важныя лічбы. Гэта невербальная когнітыўная падтрымка навучаючымся. Яны бачаць, якую я ад іх лічбу хачу. Памяць. Падыміце руку, калі вы падчас настаўніцкай падрыхтоўкі вучыліся пра гэта. Падыміце руку. Толькі некалькі людзей. 4 настаўніка, якія разбіралі памяць, разбіралі працу памяці, як працуе мозг. Гэта якраз добрыя настаўнікі ў тым плане, што яны ведаюць, што адбываецца ў мозгу дзіцяці. Кароткатэрміновая памяць. Кароткатэрміновая. Вы бачыце ўсё тое, што я паказваю ўпершыню. Вы ведаеце алфавіт, гэта ваша доўгатэрміновая памяць. Если вы алфавіт, калі вы алфавіт вымовіце ў абратным парадку, зваротным парадку, вы не зможаце гэта быстро зрабіць. Хутка зрабіць. 1, 2, 3. Калі яны ў паслядоўнасці, да, калі паслядоўнасць нарушаецца, праблема з запамінаннем. Як гэта з доўгатэрміновай памяці выводзіць? У нас ёсць памяць двух тыпаў. Первая выдзяляльная і другая гэта тое, што implicit. Implicit гэта падсазнанне па-руску, падсвядомасць. Працэдурная памяць ёсць. Свядомасць і падсвядомасць. Explicit і implicit. У вас тут выдзяляе і мяркуй напісана. Так, трэба навучыць дзяцей крытычным метадам крытычнага меркавання. Гэта вырашэнне праблемаў і
выкарыстоўванне навыкаў там, дзе яны патрэбны. Дэкларатыўная веда. Я ведаю, што гэта бутэлька Кока-Колы. Я ведаю, што там ёсць крышка. Ці ёсць у мяне навык адкрыцця гэтай бутэлькі, гэтай пляшкі. Тут гэта розніца. Тое, што я магу і ўва сне зрабіць, і тое, што над чым трэба задумацца. Таксама ёсць эпізадычная памяць і семантычная памяць. Эпізадычная – гэта ваши асабістыя падзеі. Калі вы выйшлі замуж, ці ажаніліся, калі у вас з'явілася дзіця і гэтак далей. Калі вы на работу уладкаваліся на прынцэса Дыяна, калі яна загінула ў Англіі у ДТЗ, я ведаў дакладна, дзе я знаходзіўся. Я быў новым настаўнікам, які выкладаў фізкультуру, і я вяртаўся дадому, каб паглядзець вельмі рана раніцай навіны. Я ведаю, дзе я быў на той момант. Гэта эпізадычная памяць. Семантычная – гэта калі мы адзін аднога бачым упершыню, і мы гэта уладкоўваем нашай памяці. Як гэта выкарыстоўваць для выкладання, для больш якаснага выкладання? Як можна гэтыя методыкі, гэтыя тэхнікі выкарыстоўваць для ўдасканалення нашай працы? Кожны настаўнік у свеце хоча, каб яго дзеці ведалі тое, што ён выкладае, ён ці яна. І калі мы гэта зробім нашу навучальную праграму, гэта укаранім, нашым дзецям будзе шмат лягчэй. Рытарычнае пытанне вам зараз задам напрыканцы. Што вы памятаеце са школы? Гэта тое, што адбывалася па-за межамі класа ці ў класе. Калі па-за межамі, гэта дыскатэкі, ці на лыжах кудысь ездзілі, ці асамблея якаясь. І ці калі рос апрануўся ў падсолнечнік і паказваў нам фотасінтэз, гэта ўнутры класа вы запомнілі, прыгадалі пасля. Вось такое запамінаецца лепей. Нам трэба разумець, як працуе памяць, і трэба метакагнітыўныя навыкі дзецям расказваць. Не гледзячы на грамадства, ці то Беларусь, ці то Злучанае Каралеўства. Калі нам трэба знізіць узровень беднасці, нам дзецям трэба даць навыкі і паказаць, як гэтыя навыкі выкарыстоўваць у вялікім свеце, у вялікім бізнесе, у капіталістычным свеце. Гэта я праскокваю матрыцы пытанняў далей. Гэта добра для тых настаўнікаў, якія занятыя. Што у нас злева? Злева я задаю пытанні, і потым справа гэта сцэнарый. Вы можаце дадаваць сюды выявы. Першае пытанне. Што выяўлена тут? Што тут абмяркоўваюцца дзеці? Што на гэтай выяве абмяркоўваюць дзеці? Каму трэба зайсці ў магазин, у краму першым і атрымаць хлеб і рыс? Чаму у чарзе толькі адзін чалавек, адзін мужчына? Чалавек мужчынскага. Ці трэба даму на інвалідным вазку прапусціць наперад? На калясцы. Як можна не дапускаць гэтага? Вайна, мала прадуктаў, чэргі, талоны на харчаванне. Я магу дзецям здаваць вот такую матрыцу. 40 вучняў, 8 класаў, 300 пытанняў я магу задаваць, я магу выкарыстоўваць. Я магу паглядзець, калі рос вельмі дрэннае пытанне піша, я магу выкарыстоўваць сваіх вучняў. Калі ёсць асістэнт, яны могуць глядзець, ці усе дзеці нармальна спраўляюцца, камусьці трэба будзе дапамагчы. Калі вы... Plastic see-through visor. Это як акенца, жалюзі. Калі вы выкладаеце драматургію, можна глядзець у такую шчыліну, як у перыскоп.
or someone doing the high jump, Е, you can use the questions. По-рознаму можна выкарыстоўваць гэты метад. Можна задаваць пытанні у крэатыўным Questions to a different language. стылі. You can put this as a Можна giant задаваць poster. пытанні на розных мовах, можна такі агульны постер, агульны плакат прыносіць і прасіць вось на гэты вялікі плакат, што вясіць на сценцы, можна вешаць вот такія чатырохкутнічкі і іх аналізаваць. Гэта можна рабіць падчас аднаго урока ці падчас некалькіх урокаў. Гэта, напэўна, адны з найлепшых рэсурсаў, якія выкарыстоўваю на працягу сваёй кар'еры. Мяняеце выяву ці мяняеце стратэгію, гіганцкі постер, куды посты вот такія наклеечкі клеяцца. І так можна працаваць. Зараз я практычна ўсё раскрыў у сваёй прэзентацыі. Трэба, каб усе настаўнікі рабілі вось гэта. Я не думаю, марк – это адзнака, выставление адзнак, ацэньванне. Гэта рэгулярна. 2 разы на тыдзень нельга так раіць, трэба адзнаку ставіць, калі вучню гэта трэба. Я як доктар ставлю дыягноз, што вучню трэба ўдасканаліць. Я займаю пазіцыю, я гляджу, якія праблемы ёсць з псіхічным здароўем, напэўна, ці іншага роду. І як з гэтымі праблемамі спраўляцца па меры праходжання навучальнага плану. Фотасінтэз, напрыклад. Чаму фотасінтэз важны? Калі я выкладаю навуку, навучныя прадметы, біялогію, я павінны быць патлумачыць гэта. Чаму вы настаўнік? Чаму вы сёння сюды прыйшлі? Гэта такое пытанне, мы матывуемся, мы хочам атрымаць матывацыю. У гэтым выпадку ёсць падыход, якасць наперш за ўсё. Самы выдатны рэсурс – гэта настаўнік. Настаўнік на штат, на зарплаты выдаткаў максімальна выдаляецца. Таму настаўнік – это самы ценны рэсурс, які павінен працаваць з дзецьмі. Дакладныя парады, яшчэ раз, не думайце, не дапушчайце, што дзеці ўсё засвоілі. Праверце гэта. Проверьте методики, я уже демонстрировал. Трэба один я, 30 вас, и периодично это робіце. Периодично это робіце, каб бачыць, куды рухацца далей. Так, здаецца, у меня все. Я тут спынюся. Вось гэтыя штуки усе выкладзены на мой веб-сайт. Вось CPDPAC. Мой имейл тут здесь находится, voicemail, нават мне дасылаюць голосовую пошту. 25 год я працаваў, гэта досвед мяне, мой досвед моих коллег, якія гэтым падзяліліся. І я спадзяюся, што гэта зробіць вашу жыццё прасцей. Зменіць яго да лепшага. Дзякуй. Скажите, калі ласка, а наколькі у вас у Великобрытании распаўсюджана практыка такога ацэньвання? Ці шмат настаўнікаў выкарыстоўваюць такі падыход? There are. It's very difficult to measure. Складана памераць гэта. Моя книга разошлася 20 тысяч копій продадзена экземпляраў. Таксама дадаткова да гэтага было 20 тысяч спамповак. Не толькі кнігу людзі покупалі. Я бясплатна распаўсюджваю гэтай ідэі на сваём веб-сайце. Я такія коміксы пішу, каб гэтыя ідэі былі сканцэнтраваны ў адной крыніцы. Однако наконт фарматыўнай адзнакі, працоўнай памяці, псіхалогіі, псіхалагічных момантаў, гэта вельмі важная тэма для дыскусіі ў педагагічнай супольнасці сёння. Дзякуй. Давайте уручым сувенір. Гэта такая сувенір з надпісам «Camp». Дзякуй за тое, што вы былі з намі. Зараз перапынак на каву. И у 17 хвилин потребно опять тут собираться, кто прийме решение прийти до нас в аудиторию.